Вітаю вас, шановныя дзевяцікласнікі, запрашаю на урок беларускай літаратуры па вывучэнні аповесці Івана Шамякіна «Непаўторная вясна». Наперадзе ў нас 3 урокі, якія адведзены праграмай на чытанне і вывучэнне твора. Упэўнена, нам будзе пра што пагаварыць, можа нават і паспрачацца паспеем за гэты час. Адным словам, будзем імкнуцца рабіць чытанне максімальна карысным. А цяпер давайце я паспрабую адгадаць пытанне, ваше пытанне да мяне, якое проста немагчыма не задаць. Адгадала? Паважаныя скептыкі. Аповесць «Непаўторная вясна» пра першае каханне. Не тое, якое бывае ў дзяцінстве. Памятаеце гісторыю Антона Бубнова і Эмы Пшанічнай, расказаную Міколам Лупсяковым у апавяданні Мері Кэт? Не, гэта рэдкая, унікальная гісторыя шчаслівага фіналу першага рамантычнага пачуцця, якое ўзнікае паміж 18гадовымі героямі аповесці Сашай і Пятром. Настолькі рэдкая, што склаўся ўстойлівы стэрэатып: першае каханне заўсёды няшчаснае. Патлумачыць можна проста: адсутнасцю сацыяльнага, жыццёвага вопыту інтымных адносін у падлеткаў. І тады ўзнікае другое пытанне: дзе ж гэты вопыт набываць? І тут я ведаю толькі 2 шляхі. Першы, дарэчы, самы папулярны, шлях уласных памылак. І другі, правільны, на мой погляд, шлях пераймання вопыту літаратурных герояў. Дарэчы, усе псіхолагі адзначаюць, што вопыт першага кахання абавязкова павінен быць станоўчым, бо ён дае гарантыі, што чалавек у дарослым жыцці яшчэ не аднойчы зможа перажыць гэтае пачуццё, бо ён яго баяцца не будзе. А вось жыццё, рэальнае жыццё, не дае чалавеку гарантый, што ён справіцца, што ён захавае першыя рамантычныя адносіны на ўсё жыццё. Каб выглядаць пераканаўча, прывяду ў якасці аргумента на карысць чытання аповесці слова Івана Шамякіна. Вы зараз іх можете прачытаць на слайдзе. Так, дзеці павінны ведаць, як кахалі іх бацькі. Тым больш, што каханне, апісанае ў аповесці, рэальнае. Правобразамі галоўных герояў сталі сам пісьменнік і яго жонка Марыя Філатаўна. І, як неаднойчы сцвярджалі даследчыкі літаратуры, твор на 70% аўтабіяграфічны. Па гэтаму напісанаму можна давяраць. Ёсць яшчэ адна прычына, па якой, я думаю, аповесць все ж таки трэба прачытаць. І гэта прычына — праект канала БТ3 «Запіскі на полях». На вялікі жаль, здымаю відэо, і спасылка не працуе, але праблема лёгка вырашаецца, калі ў радку браузера задаць «Запіскі на полях». Звяртаю вашу ўвагу, там цэлая серыя фільмаў біяграфій беларускіх пісьменнікаў і паэтаў, а фільм, прысвечаны творчасці Івана Шамякіна, так і называецца «Трывожнае шчасце Івана Шамякіна». Я думаю, што вам ужо цікава даведацца, чаму аўтары праекта называюць Івана Шамякіна папсовым пісьменнікам і што забяспечыла папулярнасць твору. А вось калі вы паглядзіце фільм, вы зможаце праверыць сябе. Наступны слайд — гэта 5 прычын, але папярэджваю вас, не ўсе з іх сапраўдныя. І вось толькі цяпер я прапаную вам мэту на вывучэнне ўсёй аповесці. Мне чамусьці яна бачыцца ў выглядзе ключавога пытання. Мне б вельмі хацелася, каб кожны з нас, хто чытае аповесць, знайшоў для сябе адказ на гэта важнае, на маю думку, пытанне: як трэба ставіцца яму да яе і як трэба ставіцца ёй да яго, каб не згубіць першае каханне і пранесці праз усё жыццё.
Не ведаю, як вы, а я ўжо чакаю наступнага уроку, паколькі мне вельмі цікава, якая будзе ў нас размова, ці удасца вам адгадаць сакрэт папулярнасці Шамякіна і якое ўражанне акажа на вас знаёмствам з аповесцю. А прачытаць аповесць можна у электроннай бібліятэцы «Беларуская палічка». Час чытання зойме гадзіну, гадзіну 10 хвілін. І вельмі прыемна, што ёсць аўдыёзапіс. Адзінае папярэджваю, што аўдыёзапіс пенталогіі «Трывожнае шчасце» нас цікавіць толькі першая частка «Непаўторная вясна». Дзякуй за ўвагу і прыемнага чытання.